Паступова на вуліцах з'яўляюцца забаўляльныя аб'екты і светлавыя інсталяцыі. У ліку святочных навінак карусель, яе усталёўваюць на цэнтральнай плошчы горада. Залатыя дрэвы ўжо выраслі ўздоўж вуліцы Савецкай, а гіганцкія ліліі і іншыя зяючыя кветкі упрыгожваюць сквер імя Грамыкі. Каля лядовага палаца спартыўную тэматыку падкрэсліваюць гіганцкія канькі. Зараз тут ідзе устаноўка вулічнага катка, для якога выкарыстоўваецца спецыяльнае палімернае пакрыццё плошчай каля 1000 квадратных метраў. У зоне забаў можна будзе пакатацца і на тюбінгах. Заўтра горку пачнуць манціраваць. Яна будзе 43 метры даўжынёй і каля 7 у вышыню. Прычым атракцыён зможа працаваць і ў цёплае надвор'е. А галоўнае, што ў адрозненне ад натуральных снежных горак, гэты варыянт больш бяспечны. Применяется покрытие, специальное покрытие, которое позволяет выдерживать большие перепады температуры. Это от плюс 40 до минус 50. Значит, на данной горке можно кататься даже при полном отсутствии снега, при солнце. Это намного безопасно. Почему? Во-первых, значит, горка подразумевает собой бортики. Полимерно-синтетическое покрытие, да, которое сегодня производится нашим белорусским производителем. Даже уже есть покрытие, которое уже позволяет нам на сегодняшний день кататься и на коньках. Синтетический лед, который у нас используется. Монтаж новой забаўляльнай зоны зойме ўсяго некалькі дзён, так што гамельчане ўжо зусім хутка змогуць ацаніць новую зімовую забаву.